кніга Ешуа, раздзел 12. Вось цары, якіх забілі сыны Ізраэля і завалодалі іх зямлёю за Ярданам, на ўсход сонца, ад ручая Ярнон, аж да гары Гермон і з усёй усходняй часткай Арабы. Сыгон, цар Амарэяў, які жыў у Хесібоне і ўладарыў ад Арагера, што на беразе ручая Арнон, і ад сярэдзіны даліны і па палову Галаада, аж да ручая Ябок, мяжы сыноў Амона. І ў Арабе аж да мора Кінерэт на ўсходзе і аж да мора Арабы, гэта значыць мора салёнага, на ўсходні бок па дарозе, што вядзе ў Бэт-Есімот, і на паўднёвым баку, што ляжыць ля падножжа Пізгі. Пасля Ог, цар Басана, апошні з Рэфаімаў, які жыў у Астароце і ў Эдраі, і панаваў на гары Гермон і ў межах Сальхі, а таксама ва ўсім Басане аж да межаў Гесура і Маахі, і над паловай Галаада аж да межаў Сыгона, цара Хесібона. Майсей, паслугач Господаў, і сыны Ізраэля забілі іх, і аддаў зямлю іх Майсей ва ўладанне пакаленням Рубена і Гада і палове пакалення Манасы. Гэта цары зямлі, якіх забіў Ешуа і сыны Ізраэля за Ярданам, і заходнім баку ад Баал-Гада у даліне Лібана, аж да гары Кальф, якая падымаецца да Сеіра. Яе аддаў Ешуа ва ўладанне пакаленням Ізраэля, кожнаму яго частку. Як на гарах, так і ў Сефелі, у Арабе, і на схілах гары, і ў пустыні, і ў Нагебе, зямлю Хітэяў, Амарэяў, Хананеяў, Феразеяў, Гівеяў і Євусеяў. Цар Єрихона – 1, цар Гая, што на баку Бетэля – 2, цар Єрусаліма – 3, цар Гербона – 4, цар Ярмута – 5, цар Лахіса – 6, цар Еглона – 7, цар Газера – 8, цар Дабіра – 9, цар Гадера – 10, цар Хормы – 11, цар Арада – 12, цар Лебны – 13, цар Адалама – 14, цар Македы – 15, цар Бетеля – 16, цар Туфа – 17, цар Хафера – 18, цар Афека – 19, цар Сарона – 20, цар Мадона – 21, валадар Асора – 22, цар Симрона – 23, цар Ахсафа – 24, цар Танаха – 25, цар Магеды – 26, цар Кадеса – 27, цар Екнама, што каля Кармеля – 28, цар Дора з узвышшаў Дор – 29, цар Паганаў з Галгала – 30, цар Тэрсы – 31, усіх цароў 31.